Шаноўныя слухачы, у эфіры радыётэатр плюс. Прапануем вашай увазе спектакль «Скупы» паводле п'есы французскага драматурга Мальера. Дзеючыя асобы і выканаўцы: Гарпагон, народны артыст СССР Глеб Глебаў, Марыана, артыстка Бірута Дакальская, Клеант, народны артыст Беларусі Іван Шаціла, Лефлеш, заслужаны артыст Беларусі Барыс Ямпольскі, Эліза, народная артыстка Беларусі Зінаіда Браварская, Свацця Фразіна, народная артыстка СССР Лідзія Ржэцкая. У астатніх ролях заняты заслужаныя артысты Беларусі Эдуард Шапко, Павел Пекур, Аляксей Бараноўскі і іншыя артысты Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы, вядучая, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Лілія Стасевіч. Запіс 1953 года. Дзея адбываецца ў Парыжы ў доме Гарпагона. Дачка Гарпагона Эліза з нейкім смуткам на твары праходзіць праз вестыбюль. Следам за ёю, азіраючыся вакол, ідзе Валер, слуга Гарпагона, малады і прыгожы хлапец. Але што ж гэта такое? Мілая Эліза, я ў захапленні, а вы ўздыхаеце. Ужо ці не раскайваеце вы ў тым, што уступілі маім просьбам і далі слова? Мне няма ў чым раскайвацца, Валер. Усё гэта занадта прыемна, і ў мяне не хапіла б сілы адмовіцца ад усяго гэтага. Але калі ўжо казаць праўду, я трывожуся аб тым, што астыне ваша сэрца, што вы ахаладзееце да мяне, як гэта часта бывае, калі ўжо занадта палка і даверліва кахаю. Во што жудасна. Падазравайце мяне ва ўсім, Эліза, але толькі не ў тым, каб я мог здрадзіць вам. Я кахаю вас і буду кахаць да самай смерці. О, так, так, Валер, я не лічу вас здольным ашукаць мяне. Я веру, што вы мяне сапраўды кахаеце і ні ў чым не хачу сумнявацца. Але што скажуць? Вось чаго я баюся і чаму мне так сумна. Што ж скажуць? О, не, я б нічога не баялася, калі б усе вас ведалі так, як я вас ведаю. Мне гэтага досыць. Маё апраўданне ў тым, што вы для мяне зрабілі і за што я павінна быць вам заўсёды ўдзячнай. О, я ніколі не забуду, як дзеля мяне вы засталіся тут і, каб не разлучацца са мной, наняліся ў паслугі да майго бацькі. Ніколі я гэтага не забуду, інакш бы я не дала вам свайго слова. Але для іншых гэтага можа быць мала. Ці зразумеюць яны мяне? Як толькі мне ўдасца, на што я спадзяюся, знайсці бацьку і маці, тагды нам лёгка будзе. Я з нецярплівасцю чакаю вестак, і калі яны спозняцца, я адпраўлюся за імі сам. О, Валер, Валер, не пакідайце мяне, прашу вас. Старайцеся спадабацца бацьку, толькі гэта і патрэбна. Я і так стараюся. Вам вядома, на якія выдумкі я мусіў пусціцца, каб папасці да яго на паслугі. На якія хітрасці мне даводзіцца ісці, каб набыць яго давер'е. О, добра было б, калі б вы з братам падружыліся, з Клеантам. На слугу пакладацца небяспечна. Раптам падумаюць выдаць нас. Ды вось, дарэчы, і ваш брат. Я іду. Валер выходзіць. У пакой зайшоў Клеант. Эліза, ты адна? Адна. Слухай, Эліза, я павінен адкрыць табе адну тайну. Тайну? Слухаю. Што ж ты мне скажаш, Клеант? Шмат чаго скажу. Шмат што ў адным слове. Я закаханы. Закаханы? Так, закаханы ў маладую дзяўчыну, якая нядаўна паявілася ў нашых краях. Ніколі яшчэ прырода не стварала нічога падобнага. Завуць яе Марыаннай. Марыанна? Жыве яна з хворай маткай. Гэта сама пекната, сама пяшчотнасць, сама добрата, сама чыстата, сама... Ах, калі б ты ўбачыла яе, Эліза. Уяві сабе і зразумей, якое маё адчуванне, што я праз скупасць бацькі прымушаны адмовіцца ад гэтай радасці і нічым не магу дасведчыць сваё каханне. Так, з кожным днём усё больш і больш адчуваеш, як цяжка без маці і як... Я чую голас бацькі. Пойдзем пагаворым і прадпрымем што-небудзь больш рашучае. Хадзем. Яны пайшлі. У пакой убегае слуга Клеанта Лефлеш, за ім з кіем у руцэ гоніцца стары Гарпагон. Зараз без разговору выносьце, шельма. З вочма іх дало шыбеніку. Зроду я не бачыў нічого больш злючага, чым гэты стары. І я грэшны чалавек, думаю, што ім чорт сядзіць. Што ты там мармычаш, а? За што вы мяне гоніце? Не гоніш і пытаецца. Вон, пакуль я цябе не збіў. А што я вам зрабіў? Я хачу, каб ты выносіўся адсюль во што. Ваш сын, пане, загадаў мне пачакаць его. Ах, Ты чакай на вуліцы. На вуліцы, а не ў мяне ў доме. Ох, шпіён, а? Здраднік. Так і сочыць, што я раблю, дзе што дрэнна ляжыць, ці не можна сцягнуць што-небудзь. Ха! Ды што ў вас цягнеш, калі вы ўсё гэта пад замком трымаеце, ды яшчэ дзень і ноч вартуеце. Ох, ты яшчэ разважаеш. Я цябе вучу разважаць. В апошні раз табе кажу. Шалон! Добра, я пайду. Лефлеш выходзіць. Ой, гэты негоднік такі парадка мяне непакоіць. Ой, бачыць яго не магу. Так, немалы клопат хаваць у сябе шмат грошай. Ах, шчаслівы той, хто можа трымаць капітал у надзейным месцы, а ў кішэні мець толькі на неабходныя выдаткі. Але куды ж іх хаваць? Жалезным скрыням я рашуча не давяраю. О, гэта самае, што ні на ёсць прынада для злодзеяў. Якраз на жалезныя скрыні яны якраз у першую чаргу і кідаюцца. У глыбіні пакоя з'яўляюцца Эліза і Клеант. Гарпагон іх не заўважае. Аднак я не ведаю, ці добра я зрабіў, што закапаў у садзе 10 000 экю. 10 000 экю золатам дома. О, гэта я вам скажу. Божачка, я сам сябе выказваю, я занадта захапіўся, яны, напэўна, ўсё чулі. Вы чаго? Нічога, татачка. Вы даўно тут? Толькі што выйшлі, татачка. Вы чулі, а? Што, татачка? Ды вось, Што? Ну, што я сказаў? Не. Лжэш, лжэш. Даруйце, татачка. А, вы сёе тое чулі, ясна, ясна. А гэта я сам з сабой разважаў, што як цяжка нажываць цяпер грошы, і які шчаслівы той, у каго ёсць дома 10 000 экю. Мы баяліся падысці, каб не перашкодзіць вам, татачка. Я вельмі рады, што сказаў вам гэта. А то вы чо добра зразумелі б наадварот? Уявілі б, нібыта ж я пра сябе гавару, нібыта ў мяне ёсць 10 000 экю. Мы ў вашы справы не ўмешваемся. Ну, аднак пакінем аб гэтым, пагаворым аб іншым. Гарпагон заўважыў, што Клеант і Эліза паказваюць нешта знакамі. Мне здаецца, што яны замышляюць мяне абакрасці. Вы чаго там, а? Татачка, мы з ім спрачаемся, каму першаму гаварыць. Мы абодва хочам нешта вам сказаць. А і я вам абодвум таксама хачу нешта сказаць. Мы наконт шлюбу, татачка. І я наконт шлюбу. Ах, татачка. Чаму, ах? Што цябе так напалохала слова ці самы шлюб? Шлюб можа напалохаць нас таму, што мы не ведаем, як вы на гэта глядзіце. Мы баімся, што нашы пачуцці бадай што не будуць у згодзе з вашым выбарам. Мей цярпенне. Непакой вам рашуча няма аб чым. Я ведаю, што вам абодвум трэба, і вам не прыйдзецца наракаць на тое, што я намераны зрабіць. Скажы, Клеант, ці бачыў ты маладую асобу? Імя яе Марыанна. Яна жыве недалёка адсюль. Бачыў, татачка. Ага. А ты, Я аб ёй чула. як ты знаходзіш, Клеант, гэтую дзяўчыну, а? Чароўная дзяўчына. А як з выгляду, якое абыходжанне? Цудоўная, аб чым казаць. Ці ж не праўда, такая дзяўчына варта таго, каб аб ёй падумаць. О, так, татачка. Ці ж не праўда, лепшай жонкі і жадаць не трэба. Бясспрэчна, не трэба. І выдатная выйдзе з яе гаспадыня. Ой, яшчэ б. І муж застанецца ёю цалкам задаволены. Цалкам. Аднак ёсць маленькая перашкода. Баюся я, што яна ўся тут. Ну, з усім яе пасагам. Ах, татачка, што значыць пасаг, калі жэнішся на такой дзяўчыне? Дарма, дарма. Лепш мы скажем гэтак. Няма пасагу. Ну, што ж зробіш? Але умеючы, можна чым іншым сябе ўзнагародзіць. Само сабой зразумела. Ну, я вельмі рады, што мы аднае думкі. Яе сціпласць і пакорлівасць зачаравалі. Чаравалі. І я вырашыў ажаніцца з ёю. Абы толькі знайшлося ў яе хоць што-небудзь на пасаг. А? Што? Вы адважыліся, кажаце, вы? Ажаніцца з Марыаннай, так. Хто? Вы? Вы? Ну так, я. Што гэта значыць? Мне млосна. Я павінен выйсці. А это нічога, ідзі на кухню, выпей халоднай вады як мага больш. Ха, вось яна, сучасная моладзь, нічога ў ёй няма, мокрыя курыцы. Такім чынам, Эліза, пра мяне скончана. Што ж датычыцца твайго брата, то я яму вызначаю ў жонкі адну ўдаву, аб якой мне сёння раніцой гаварылі. А цябе даю за пана Ансельма. За пана Ансельма? Так, гэта чалавек паважаны, разважаны, сталы. Яму не больш за 50 год. А пра яго багацце ўсім вядома. О. Як вам угодно, татачка. Але я зусім не хачу ісці замуж. Як вам угодно, мілая дачушачка, але вы павінны ісці замуж. Ах, выбачце, татачка. Ах, выбачце, дачушачка. Ну, слуга пакорная пану Ансельму, але з вашага дазволу я за яго не пайду. Я ваш пакорны слуга, але з вашага дазволу вы за яго пойдзеце. Сёння вечарам. Сёння вечарам? Сёння вечарам. О, гэтага не будзе, татачка. Гэта будзе, дачушачка. Кажу вам не. А кажу вам будзе, не. кажу вам будзе. Не, вам не удасца мяне да гэтага прымусіць. Не удасца цябе прымусіць. Я хутчэй заб'ю сябе, чым выйду за такога. Ты сябе не заб'еш і пойдзеш за яго. Але не, якое нахабства! Ці бачыў хто калі-небудзь, каб дачка так размаўляла з бацькам? Ці бачыў хто калі-небудзь, каб бацька так аддаваў сваю дачку замуж? Гэта такі чалавек, супраць якога нічога не скажаш. Усякі ухваліць мой выбар, хоць зараз аб заклад. Хоць зараз аб заклад, што ніводны разважлівы чалавек вашага выбару не ухваліць. Не ухваліць. Не ухваліць, не Не ухваліць. ухваліць. Валер! Валер! Ідзі сюды! Слухаю. Скажы, хто з нас правы? Я ці яна? Вядома, вы. А ці ведаеш ты, аб чым у нас ідзе гутарка? Не. Ну, дык. Але вы не можаце быць няправы. Вы сама праўда. А, да. Так. Так я хачу сёння вечарам аддаць яе за чалавека і багатага, і паважанага. А яна негодніца кажа, што не хоча. Што ты на гэта скажаш? Што я на гэта скажу? Ну так. Эге. Што? Я скажу, што па сутнасці я вашага погляду. Нельга дапусціць, каб вы памыліліся. Але, можа быць, і ў яе ёсць якія-небудзь падставы, так што... Як? Пане Ансельм? Ці ж гэта не жаніх? Чалавек прыстойны, далікатны, разумны, мае вялікія багацці. А пра што ніякіх дзяцей ад першага шлюбу? Ці ж гэта не скарб? Так-то яно так. Ну. Але яна можа сказаць вам, навошта так спяшацца, трэба праверыць пачуцці. Куй жалеза, пакуль гарачае. Упусціш такі выпадак. Другога ж не дачакаешся. Ён жа ж бярэ яе без пасагу. Без пасагу? Вось, без пасагу. А, ну, тады я ні слова. Ці бачыце, гэта такі пераканаўчы довад. Праўда, ваша дачка можа сказаць, што шлюб самая вялікая справа, якая толькі ёсць на свеце. Што выйсці замуж значыць вырашыць пытанне аб шчасці ці нешчасці на ўсё жыццё. Што раней, чым зрабіць саюз да магілы, трэба добра падумаць. Без пасагу. Вы правы, гэта вырашае ўсё, справа скончана. Хоць ізноў-такі, ці мала ёсць бацькоў, для якіх шчасце іх дачок даражэй за грошы, якія ні за што не захацелі б ахвяроўваць гэтым шчасцем за ўласнай карысці. Без пасагу. Праўда, праўда, маўчу, без пасагу, гэтым усё сказана. Ой, здаецца, сабака брэша. Ці не падбіраецца там да маіх грошай? Не выходзь, я зараз вярнуся. Што гэта? Што гэта за жарты, Валер? Гэта для таго, каб не злаваць яго і дамагчыся, чаго трэба. Супярэчыць яму, значыць, усё сапсаваць. Але гэты шлюб, Валер. Падумаем, як бы яго разладзіць. Думаць ужо позна. Ці шмат часу да вечара. Прыкіньцеся хворай. О, я прыкінуся, а доктар мяне выдасць. Што я не разумею, дактары? Прыкіньцеся смела. Якую хочаце хваробу выдумайце. Яны ўсяму павераць і на ўсё знойдуць прычыны. Гарпагон вярнуўся. Валер робіць выгляд, быццам не заўважае яго. Нічога, нічога страшнага. Так, дачка павінна слухацца бацьку. Выбіраць жаніхоў не яе справа. А калі яшчэ без пасагу, дык тут ужо і разважаць няма чаго. Бяры, што даюць. Ай-яй-яй-яй-яй, добра сказана. Даруйце, пане, што я крыху пагарачыўся і дазволіў сабе гаварыць такім чынам. Ты што ты? Я ў захапленні і даю табе над ёй поўную ўладу. Так, цяпер ужо не выкруцішся. Тую ўладу, якая над табой дадзена мне, я перадаю яму і патрабую, каб ты з-пад яго волі не смела выходзіць. Так, грошы важней за ўсё на свеце. І вы павінны дзякаваць Бога за тое, што ў вас такі бацька. Ён ведае жыццё. Вось. Калі прапануюць браць дзяўчыну без пасагу, наперад заглядваць няма чаго. Без пасагу. Без пасагу. Гэта ўсё. Усё. Прыгожасць, маладосць, паходжанне, добрасумленнасць і шчасце. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Добрый хлопец, што ні слова, то золата. Шчаслівы той, у каго такі слуга. Гарпагон рыхтуецца прыняць сёння сваю нявесту. Разам з Валерам і кухарам Жакам ён вырашае, як лепш гэта зрабіць. А ну-ка, пане Жак, калі ласка, сюды. Фурманам, пане, альбо кухарам, я ж у вас і тое, і другое. І тым, і другім. А кім спачатку? Спачатку кухарам. Адну хвіліначку. Што загадаеце? Мне даводзіцца, пане Жак, наладзіць сёння вячэру. Цуда вялікае! Я хачу ведаць, ці добра ты яе прыгатуеш. За добрыя грошы добра прыгатую. Каб ты прапаў. Грошы. Толькі чуеш ад іх усё грошы, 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 усё пра грошы. Ні кроку без грошай. Дурнейшага адказу я ніколі не чуў. Ну што за дзіва прыгатаваць добрую вячэру за добрыя грошы? Ха, з гэткай мудрасцю кожны дурань справіцца. Не, калі ты ўжо майстар сваёй справы, дык згатуй добрую вячэру, ды за малыя грошы. Добрую вячэру за малыя грошы. Калі ласка, пане эканом, пакажыце нам, як гэта так. Прыміце на сябе ўжо і мае абавязкі. Вы і так тут усё да сваіх рук прыбралі. На-на-на-на. Маўчыць. То нам спатрэбіцца. На колькі персон? Персон будзе чалавек 8 альбо 10. Але гатаваць трэба не больш, як на 6. Дзе сыты 6, там сыты і 10. Зразумела. Так патрэбна, значыцца, 10 страў. Суп халоднае. Ідзі ты да чорта, я не збіраюся увесь горад карміць. Так мясное. Тыран! Ты ж усю мою маемасць сажрэш. Мучное. Ды ты што ў самай рэчы? Да адурэння ўсіх накарміць хочаш? Пачытай лепш правілы здароўя, ды папытай дактароў, ці ёсць што больш шкоднае, чым наесціся не ў меру. Так. Ёсць нават старажытнае выказванне. Выказванне якое? Мы для таго ядзім, каб жыць, а не для таго жывем, каб есць. Ай-яй-яй. Ай да выказванне. Падыдзі, я цябе пацалую за гэта. А зроду нічога не чуў разумнейшага. Мы для таго жывем, каб есці. Не, есці для таго ядзім, каб... Не, пачакай. Ядзім есці для... А, нешта не так. Як гэта ты сказаў? Ну? Мы для таго ядзім, каб жыць, а не для таго жывем, каб есць. Ай-яй-яй-яй. Які это вялікі чалавек сказаў. Запамятаў ужо я. Напомні хто. мне запісаць гэтыя словы. Я загадаю іх залатымі літарамі выразаць у зале над камінам. Абавязкова. А наконт вашай вячэры дазвольце мне даць распараджэнні. Так. Я ўсё наладжу ў лепшым выглядзе. Вось. Трэба нешта такое, чаго многа не з'ясі і ад чаго адразу цяжка робіцца. Напрыклад, о, бабы, так, і запеканку з каштанамі. Даверце ўжо мне. Так. Гарпагон і Валер выходзяць. Нечакана увайшла Фразіна. Яна вядзе за руку маладую, прыгожую дзяўчыну. Гэта Марыадна. Ідзі, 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 не бойся, не бойся, не бойся. А, ці не ведам вам, пане Жак? Што? Дома ваш пан. Дома, дома. Мне гэта занадта добра вядома. Дык скажыце яму, калі ласка, што мы тут. Добра. Ах, Фразіна, якое дзіўнае ў мяне адчуванне. Я так баюся таго, што мяне чакае. Ды з чаго? А што ж тут такога? І ты яшчэ пытаешся. Уяві ты сябе на маім месцы. Ой, я ўсё роўна як на кару іду. Я добра ведаю, што ад такой кары, як Гарпагон, памерці вам не надта прыемна. Што і казаць адносна кахання тут ужо кепска, і звязвацца з такім мужам асалода невялікая. Але гэта ненадоўга, дайце веры. Жыць яму засталося нямнога. Тады выбірайце любога, ён за ўсё ўзнагародзіць вас. Бог з табой, Фразіна! Думаць аб шчасці і жадаць альбо чакаць чужой смерці? Што ты? Ну, што ты, што ты? Ай, калі яшчэ ён памрэ? Ах, вот што! Дык вы з тым за яго і выходзьце, каб хутчэй аўдавець. Аб гэтым варта і ў кантракце адзначыць. Нягоднік ён будзе, калі праз 3 месяцы не памрэ. Ах, вось і ён уласнай асобай. Ой, Фразіна, якое страшыдла! Не гневайцеся на мяне, моя красуня, што я прыймаю вас у акулярах. Я ведаю, што ваша прыгожасць сама б'е ў вочы, яе нельга не бачыць, але на зоры мы глядзім у павелічальнае шкло. А я сцвярджаю і засведчваю, што вы зорка. Ды якая зорка? У цэлым свеце зорак зорка найпрыгажэйшая. Зорка, зорачка. Найпрыгажэйшая. Ой, зорачка. Фразіна, яна ж маўчыць. Яна, здаецца, зусім не рада, што бачыць мяне. Яна яшчэ не асвоілася. Да таго ж дзяўчата саромяцца адразу паказваць, што ў іх на сэрцы. А, гэта праўда, праўда. А вось, мілае дзіця, дазвольце вас пазнаёміць з маёй дачкой. Вось бачыце, якая яна ў мяне вялікая. А, паганая трава ў рост ідзе. Прыкры чалавек. Што наша красуня гаворыць? Што яна ад вас у захапленні. Ах, занадта многа гонару, чароўная моя. Якая малпа! Я вам невыказна ўдзячны за ваш лесны аба мне погляд. Няма сіл сцярпець. А вось гэта мой сын. Фразіна, Што такое? якое спатканне! То ж гэта ён, аб кім я табе гаварыла. Вось дык выпадак. Вы здзіўлены, бачу я, што ў мяне такія вялікія дзеці, але я хутка іх абодвых пазбаўлюся. Па праўдзе кажучы, я не чакаў нічога падобнага. І тата вельмі здзівіў мяне, калі абвясціў аб сваім намеры. Я магу сказаць тое ж самае. Гэта нечаканае спатканне здзівіла мяне не менш, чым вас. Я зусім не была падрыхтавана да яго. Само сабой зразумела, панна, што лепшага выбару тата не мог зрабіць. Бачыць вас вялікае для мяне шчасце. Але я не буду запэўняць, што гэты выбар мяне радуе. І я лічу сваім абавязкам заявіць вам, што калі б мая воля, не было б гэтага шлюбу ніколі. Выскачыў, нагаварыў прыемных слоў. Я вам адкажу па-вашаму. Як вы не хацелі б назваць мяне мачыхай, зразумела, я б не хацела назваць вас сваім пасынкам. Але даю вам слова, што калі б мая воля, я б ніколі не стала засмучаць вас гэтым шлюбам. Вы ўжо занадта ласкавы да яго. Але з часам ён паразумнее і не тое будзе казаць. Не, тата, я заўсёды буду казаць адно і тое самае і настойваю на гэтым. Нягоднік, ён яшчэ падбаўляе. Ці не можна аб чым-небудзь іншым? Добра, аб іншым, дык аб іншым. Дазвольце мне, панна, замяніць тату і выказаць вам, што ў жыцці я не сустракаў нічога прыгажэйшага ад вас, што няма для мяне вышэйшага шчасця, як падабацца вам. І што называцца вашым мужам такі гонар, такая асалода. Так, панна, валодаць вамі запаветная мара моя, вяршыня маёй гордасці. Усім бы я ахвяраваў для такой перамогі, ні перад чым бы я не спыніўся. Лягчэй, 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 браце, не захапляйся. Гэта я за вас, татачка. Да ў мяне самога, дзякуй Богу, язык ёсць, і паверных мне не трэба. Даруйце, даруйце, моя красуня, што я забыўся пачаставаць вас чым-небудзь. Я ўжо аб гэтым паклапаціўся, татачка. Аб чым? Зараз павінны прынесці мандарыны, апельсіны, цукеркі, шакалад. Я загадаў ад вашага імя. Валер! Ён з глузду з'ехаў. А пакуль што, татачка, я правожу панну Марыанну ў сад. І туды ж загадаю падаць апельсіны, мандарыны, цукеркі, Валер! шакалад. Усе, апрача Гарпагон і Валера, выходзяць. Валер, Валер, глянь, што там. Не давай усяго есці. Прашу цябе, адышлі назад. Будзе зроблена. Ну, сынок, разарыць ты мяне надумаў. Пачакай жа ж. У садзе каля старога фантана Фразіна суцяшае Марыанну і Клеанта. Бедныя вы мае дзеткі. Ну чаму вы мне раней не сказалі? Я б усё перакруціла інакш. Не на гора вам, а на радасць. Ды што там? Такі ўжо мой лёс. На што вы адважваеце, мілая Марыанна? Ах, ці мне на што-небудзь адважвацца? Пры маёй залежнасці я магу толькі марыць. Фразіна, галубачка, Фразіна, дапамажы ты нам. Да я ўсёй душой гатова. Па прыродзе я надта жаласлівая, і сэрца ў мяне не каменнае. Вот што б нам толькі зрабіць. Добра падумай. Ой, цяжка гэта. Матулю вашу, думаю, можна будзе ўгаварыць. Ці бацька, ці сын ёй усё роўна. От бяда ўся ў тым, што гэты бацька ваш бацька. Я цябе разумею. Я хачу сказаць, што калі яму адмовіць, ён, раззлаваўшыся, і супраць вашага шлюбу пачне ўпірацца. А ці не лепш будзе зрабіць так, каб ён сам адмовіўся? А для гэтага трэба... Марыяна, каб вы яму перасталі падабацца. Гэта добра. Сама ведаю, што добра. Але як бы тут, якую б такую чартаўшчыну прыдумаць? Пачакайце. Каб нам знайсці жанчыну, ды паспрытнейшую, прыбраць яе, і хай бы яна даму шляхетную разыграла, маркізу якую-небудзь альбо віконтэсу з Ніжняй Брытаніі ці што. Я б ужо здолела ўпэўніць вашага бацьку, што яна надта багатая, 100 000 экю капіталу мае, не лічучы дамоў. Без памяці ў яго закахана, жадае выйсці за яго замуж і всю сваю маёмасць гатова яму па шлюбнаму кантракту адпісаць. Будьце ўпэўнены, ён міма вушэй гэтага не прапусціць. Любіць то ён вас любіць, што і казаць, але грошыкі любіць крышачку больш. А калі ён пападзецца на гэту вудачку, дык нам і гора мала. Хай ён разблытваецца са сваёй маркізай, як ведае. Выдатна прыдумана. Я гэта здзейсню. Дарэчы, успомніла пра адну сваю прыяцельку. Лепш яе і не трэба. Адудзячу ж я цябе, Фразіна, калі наша справа зладзіцца. А тым часам, мілая Марыяна, трэба ўсё ж такі дзейнічаць на вашу матулю. Я зраблю ўсё, што магу. Нічога не забуду. Нікім не заўважаны у садзе паявіўся Гарпагон. Мой сын цалуе ручку будучай мачыхі, а будучая мачыха не надта супраціўляецца. Ці няма тут падвоху якога-небудзь? Карета гатова, калі хочаце, можаце адпраўляцца на кірмаш. Вы не едете, татачка, то я правожу іх. Не-не-не-не, застанься, застанься. Ім і адным добра будзе, ты ж мне патрэбен. Да Марыяна і Фразіна пайшлі. Засталіся Клеант і Гарпагон. Ну, мачыха мачыхай, а як ты наогул яе знаходзіш, а? Як яе знаходжу? Ну, так, па абыходжанню, па прыгожасці, па розуму. Так сабе. Толькі ўсяго? Шчыра кажучы, я уяўляў яе не гэткаю. Абыходжанне цырымонлівае, фігура незграбная, прыгожасць вельмі пасрэдная і розум самы звычайны. Не думайце, татачка, што я хачу расхаладзіць вас. Ці яна, ці хто іншы будзе мне мачыхай, для мяне рашуча ўсё роўна. Шкада, шкада. А мне было прыйшла ў галаву добрая думка. Гледзячы на яе, я разважыў аб сваім узросце і падумаў, што скажуць, калі я ажанюся з такой маладзенькай. І я вырашыў кінуць свой намер. А дзеля таго, што я ўжо да яе пасватаўся, ужо звязаны з ёю словам, то і уступіў бы яе табе, калі б яна табе падабалася б. Мне? Табе. У жонкі? У жонкі, у жонкі. Паслухайце, гэта праўда, што яна мне не вельмі падабаецца. Але каб зрабіць вам прыемнасць, татачка, я адважуся жаніцца з ёй, калі хочаце. Не. Я больш разважлівы, чым ты думаеш, і прымушаць цябе зусім не збіраюся. Я сам сябе гатовы прымусіць, любячы вас. Не-не-не-не, дзе няма кахання, там няма і шчасця. Каханне можа з'явіцца пасля, татачка. Нездарма ж кажуць, сцерпіцца, злюбіцца. Не-не-не-не. Мужчына не павінен у такіх справах губляць розум. Могуць быць самыя сумныя вынікі. Узяць на сябе адказнасць за іх я не хачу. Ось калі б ты пачуваў да яе хоць, ну, якую б-небудзь прыхільнасць у добры час, я і ажаніў бы цябе з ёю замест сябе. Ну, а калі гэтага няма, я застаюся пры сваім намеры і жанюся сам. Ну, калі так, татачка, то я не буду утойваць перад вамі. Ведаеце ж усю праўду. Я люблю яе з таго дня, як убачыў. Тады ж я хацеў прасіць ваша благаславенне і толькі таму не зрабіў гэта, што даведаўся аб вашым намеры і пабаяўся разгневаць вас. Цудоўна. Я толькі гэтага і дамагаўся. Ну, дык вось што я табе скажу, сынок мой. Ты павінен гэтае каханне забыць і ажаніцца з той, каго я табе вызначыў. Лоўкаю вы са мной сыгралі штуку, татачка. Дык ведаеце ж і вы, калі на тое пайшло, што ад Марыянны я не адступлюся ніколі. І вам яе ні за што не уступлю. Вы заручыліся згоду яе маці, я знайду іншыя шляхі. Як нягоднік! Ты адважваешся быць маім сапернікам? Это вы мой соперник. Я раней за вас пазнаёміўся. І бацька я хіба табе? Не абавязан ты паважаць мяне. У гэтых справах што бацька, што сын, усё роўна. Каханне нічога гэтага ведаць не хоча. Калі я вазьму кій, дык ты мяне спазнаеш. Дарэмны ўсе вашы пагрозы. Ты адмовішся ад Марыяны. Ні за што на свеце. Кій мне, кій мне, кій мне. Бацька кідаецца на сына з кіем у руцэ, але сын спрытна хватае бацьку за рукі і моцна сціскае іх. З дому выбягае Жак. Э-э-э! Паночкі, што гэта такое? Што гэта вы ўздумалі? Жартуеце, татачка? Я навучу цябе, як гаварыць з бацькам. Пабойцеся Бога, пане. Ад свайго не адступлю. Гэта вы народнага бацьку. Пусці мяне. Гэта вы народнага сына. Жаку удалося спыніць бойку. Бацька і сын разышліся ў розныя бакі. Раз'юшаны Гарпагон ідзе ў глыбіню сада. З-за фантана раптам выбегае Лафлеш, трымаючы пад плашчом нейкую шкатулку. Панічук, вось добра, што я вас сустрэў. Ідзіць хутчэй за мной. Што такое? Ды ідзіць за мной, кажу я вам. Вам пашанцавала. Як? Вось наша шчасце. Што гэта? Тое, да чаго я ўжо даўно падбіраюся. Ды што такое? Грошы вашага бацькі. Я іх украў. Як ты гэта зрабіў? Пасля даведаецеся. Бегчы трэба, панічок. Ён ужо крычыць. Разбойники, злодеи, силы небесные, змілуйцеся, я загінуў, я забіты, зарэзалі мяне. Грошыкі мае укралі, грошы. Хто гэта можа быць, а? Дзе ён? Куды ён схаваўся? І дзе мне яго знайсці? Куды мне бегчы? Куды не бегчы? Ці не там ён? Ці не тут ён? Хто гэта? Стой! Стой! Гарпагон сам сябе ловіць за руку. Аддай, аддай мае грошы, зладзюга, аддай мой... Ай, гэта я. Я не ведаю, дзе я, хто я і што я раблю. Ой, бедныя мае грошыкі, другі мае мілыя, адабралі вас ад мяне, адабралі маю апору, маю уцеху, маю радасць. Усё для мяне скончана, няма чаго мне больш рабіць на гэтым свеце. Не магу я без вас жыць. У вачах пацямнела. Дух заняло. Паміраю, памёр, пахавалі. А хто ўваскросіць мяне? Альбо скажа, дзе яны? Хутчэй, хутчэй да камісара, да сержантаў, да прыстава, да суддзяў пакатаў, па шыбеніцы, усіх да аднаго перавешаю, а не знайду грошай, сам павешуся. Гарпагон прывёў у дом паліцэйскага камісара. Пане камісар, усе ўлады павінны ўмешацца ў гэтую справу. І калі не адшукаюць маіх грошай, я далей пайду. Неабходна зрабіць самы дакладны допыт і расследаванне. Вы кажаце, што ў шкатулцы было 10 тысяч экю. 10 тысяч экю? Нема той кары, якая была б дастатковай за такое злачынства. Каго вы падазріце? Усіх. Увесь горад, усе ваколіцы пад варту, пад варту. Паверце мне, нікога дарма трывожыць не варта. А трэба пастарацца цішком здабыць доказы і тады з усей строгасцю прыступіць да выяўлення пакрадзенага. Я зараз вярнуся, а без мяне яго зарэзаць, асмаліць ножкі, пакласці ў гарачую ваду і падвесіць да столі. Гарпагон кідаецца да Жака і хватае яго за руку. Каго? Каго павесіць? Майго зладзея? Не, я кажу пра парасё, якога прыслаў мне ваш эканом. Будзе згатаваны па новаму спосабу. Не ў гэтым справа, нягоднік. Тут куды важней, чым тваё парасё. Ты мне скажы пра грошы, што ў мяне ўкралі. У вас укралі грошы? Так, разбойнік, і цябе павесяць, калі ты не ад іх не аддасі. Аддай грошы, аддай грошы, кажу. Навошта так несправядліва нападаць? Я па яго абліччу бачу, што гэта чэсны хлопец і без усялякай турмы скажа вам, што трэба. Так, мой дружа, калі вы нам адкрыеце злодзея, вам нічога дрэннага не будзе, і ваш гаспадар, конечно, вас адудзячыць. У яго сёння укралі грошы. Не можа быць, каб вы чаго-небудзь не ведалі аб гэтым. Ага, вось калі я разлічуся з эканомам Валерам. Аб чым задумаўся, а? Не чапайце яго. Ён збіраецца з духам і ўсё скажа. Гэта чэсны хлопец, скажу вам. Калі хочаце ведаць праўду, паночку, дык гэта ваш эканом. Хто? Валер? Ага. Валер! Якому я гэтак верыў? Ён самы. Я думаю, што гэта ён вас і абакраў. А чаму ты гэта думаеш? Чаму? А. Ну, таму што думаю, вось вам і ўсё. Але нам неабходна мець доказы. А ты бачыў, як ён бадзяўся там каля маіх грошай, а? Бачу, бачу. А дзе былі вашы грошы? У садзе, у садзе. Так я бачыў, як ён па садзе бадзяўся. А у чым былі вашы грошы? У шкатулцы. Дык я ў яго і шкатулку бачу. А якая ж яна? Я зараз пазнаю, ці мая. Ну, такая, накшталт шкатулачкі. Гэта ўжо як водзіцца. Але вы апішыце нам яе выгляд. Вялікая шкатулка. Да не, мая невялікая. Да не, сама па сабе яна невялікая. Я сказаў вялікая, таму што ў ёй грошай многа. А якога яна колеру? А якога колеру? Колер гэты, вось, круціцца на языку. Ну. Што, не чырвонага? Не, шэрага. О, вот так я і хацеў сказаць. Чырвона-шэрага. Яна. Яна. Не можа, нема ніякага сумнення. Яна. Яна. Вось Валер ідзе. Не кажыце, што гэта я яго выдаў. Добра, пане камісар. Хадзі, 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 хадзі сюды, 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 сюды. Прызнавайся, у самым агідным, у самым жудасным злачынстве, якога яшчэ не бачыў свет. Што вам трэба, пане? Як здраднік? І ты не чырванееш ад свайго злачынства. Аб якім злачынстве вы гаворыце? Аб якім злачынстве я гавару, а? Быццам ты не ведае, у чым справа. Дарэмна будзеш адпірацца. Справа ясная, і мне ўсё вядома. Ну, калі ўжо вам усё вядома, пане, я не выкручвацца, не адпірацца не буду. Ого, не думаў, а згадаў. Я без таго меў намер вам прызнацца. Чакаў толькі падыходзячага моманту. Але ўжо, калі вы самі даведаліся раней, дык прашу вас не злавацца і выслухаць маё апраўданне. Апраўданне? Якое апраўданне, зладзюга ты паскудны? О, пане, я не заслужыў такой назвы. Бясспрэчна, я правініўся перад вамі. Але маю віну, воля ваша, можна дараваць? Дараваць? Гэтакае зладзейства, гэтакае смертазабойства дараваць? Богам прашу вас, супакойцеся. Калі вы мяне выслухаеце, вы ўбачыце, што зло не такое вялікае, як вам здаецца. Зло не такое вялікае. Кроў мая, нутро маё. Вось это ты шыбенік прахляты. Ваша кроў, пане, тут зусім не пацярпела і не магла пацярпець. Справу лёгка паправіць. Аддай тое, што ўкраў. Ваш гонар, пане, атрымае поўнае задаваленне. Да не аб гонары ідзе разгавор. Гонар, гонар. Ты мне скажы, хто цябе падштурхнуў на гэта? Ах, пане, і вы яшчэ пытаецеся? Так, пытаюся. Мяне падштурхнула тое пачуццё, якому ўсё можна дараваць. Каханне. Каханне? Так. Каханне да маіх луідораў, нягоднік. Не, пане, не багацце ваша прывабіла мяне. і не яно спакусіла. Я загадзя адмаўляюся ад усіх вашых грошай. Пакіньце мне толькі тое, што ўжо ёсць у мяне. Пакінь яму тое, што ён у мяне ўкраў. Якое нахабства! Вы называеце гэта крадзяжом? А яшчэ б не крадзяжом. Гэтакі скарб. Так, праўда, скарб. Самы каштоўны з вашых скарбаў. Але аддаць яго мне не азначае страціць. На каленях малю вас, не адбірайце ў мне гэтага чароўнага скарбу. Аддайце мне яго, зрабіце добрую справу. Ты што, ашалеў? Ведай, разбойнік, што я прыму адпаведныя меры, і закон не будзе патураць несправядлівасці. Вы маеце ўладу рабіць як вам угодна, і я гатовы ўсё сцярпець. Але прашу вас верыць аднаму. Калі тут і ёсць чыя-небудзь віна, то хіба толькі моя. Дачка ж ваша ні ў чым не вінавата. Я думаю, дзіўна было б, каб на табе пасабляла б що ў гэтым. Але аднак прызнавайся, нягоднік, куды ты яе схаваў? Я? Нікуды я яе не хаваў. Яна ў вас у доме. У мяне у доме? Моя милая шкатулачка у мяне ў доме. А скажы, ты не чапаў яе? Я? Чапаў? О, вы нас абодвух абражаеце. Да гэтага часу я пылаў да яе самым чыстым, самым пачцівым пачуццём. Пылаў да маёй шкатулкі? Я хутчэй памёр бы, чым абразіў яе нават намёкамі. Яна занадта разумная, занадта чэсная для гэтага. Моя шкатулка занадта чэсная. Уся моя радасць была ў тым, каб бачыць яе і чытаць невінныя думкі ў яе чароўных вачах. Чароўныя вочы маёй шкатулкі. Ён гаворыць аб ёй, як аб любоўніцы. Мне нелёгка было перамагчы яе сарамлівасць маім каханнем. Ды чыю сарамлівасць? Вашай дачкі. І толькі учора яна адважылася падпісаць шлюбны кантракт. Моя дачка? Не, не, не. Моя дачка падпісала шлюбны кантракт? Так, і я таксама. Пішыце, пане камісар, пішыце. Выканайце ваш абавязак, васпан, і перадайце яго суду як злодзея і спакусіцеля. Так, як злодзея і спакусіцеля. Ні тое і ні другое. Калі вы даведаецеся, хто я... З пакункамі ў руках вясёлыя прыходзяць Эліза, Марыанна і Фразіна. А, паганая дзяўчынё, нягодны вырадак. Дык вось на што пайшло маё вучэнне. Ты даеш яму слова без маёй згоды? Спакою не выпушчу. Кахай там кого хочаш. Ты ж пракляты нягоднік. На шыбеніцы са мной разлічышся. Не вам мяне судзіць прыйдзецца. А хто будзе судзіць, тыя спачатку выслухаюць. Не, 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 не павесяць цябе, а калісаваць будуць жывога. Прыходзіць пан Ансельм, той самы Ансельм, за якога Гарпагон хоча аддаць сваю дачку Элізу. Што гэта, пане Гарпагон, як вы ўсхваляваны? А, пане Ансельм, вы бачыце ва мне самага няшчаснага чалавека на свеце. Мяне абакралі, адабралі маёмасць, адабралі гонар. Вось гэты здраднік, вось гэты тыран пракраўся да мяне пад выглядам слугі, украў мае грошыкі і спакусіў маю дачку. Хто думае пра вашы грошы? Кіньце вы глупства казаць. Так. Яны далі адзін аднаму слова. Это уже просто вас датычыцца, пане Ансельм. Ваш абавязак праследаваць яго судовым парадкам і адпомсціцца за зробленую вам абразу. Прымусам я ніколі не жанюся. Сэрца, аддадзенае іншаму, мне не трэба. Але спачуваючы вам, я гатоў узяцца за вашу справу, як за сваю ўласную. Прашу вас, прашу вас. Пане камісар, так, прашу распачаць супраць яго належнае абвінавачанне і патрабаваць суровага пакарання. За тое, што я пакахаў вашу дачку, і за тое, што мы далі адзін аднаму слова, не думаю. Асабліва, калі даведаюцца, хто я. Ха-ха, чуў я гэтыя казкі. Многа цяпер развялося злодзеяў і ашуканцаў, што ў мутнай вадзе рыбку ловяць і прыкрываецца першым трапіўшым імем, абы толькі яно было вядома. Будзьце Чулі, чулі. упэўнены, я занадта чэсны для таго, каб прысвойваць сабе чужыя імёны. Увесь Неаполь можа засведчыць маё паходжанне. Асцеражней. Падумайце аб тым, што вы хочаце сказаць. Перад вамі чалавек, якому знаёмы увесь Неаполь і якога вам не шукаць. Я нічога не баюся. Калі вам знаёмы Неаполь, то павінен быць знаёмы Дон Томас Дальбурчи. Конечно, знаёмы. Мала хто яго ведае так, як я. А мне чыхаць на вашага дома Томаса Бур-Бур-Бурча. Не перапыняйце яго. Паслухаем, што ён скажа. Я скажу, што ён мой бацька. Ён? Так. Кіньце, прыдумайце што-небудзь больш удалае, а гэтым нас не падманіце і сябе не выратуеце. Я вас не падманваю. І тое, што кажу, магу дасведчыць. Як? Вы адважваецеся сцвярджаць, што вы сын дона Томаса Дальбурчы? Так, адважваюся. Нечуваная дзёрзкасць. Дык ведайце, і хай вам будзе сорамна, што 16 год назад, калі не больш, чалавек, пра якога вы гаворыце, загінуў на моры з жонкай і дзяцьмі, калі ўцякаў з Неапалю ад бесчинстваў і преследаванняў гэтых жа, як і іншыя шляхетныя сямействы. Так, але ж ведаеце і вы, і хай вам будзе сорамна, што яго семігадовы сын разам са слугою быў выратаваны ад смерці іспанскім караблём. І гэты выратаваны сын я. Капітан карабля даў мне прытулак, выхаваў як сына. Неўзабаве я даведаўся, што мой бацька, якога я лічыў памёршым, жыве. Тагды я прыехаў сюды шукаць яго. І тут, дзякуючы выпадку, сустрэў і пакахаў Элізу. Каб дамагчыся яе рукі і перахітрыць бацьку, я наняўся да яго на паслугі, а свайго слугу адправіў працягваць пошукі. Але чым вы дасведчыце нам, апрача вашых слоў, што вы ўсё гэта не выдумалі? Доказы і сведкі ў наяўнасці. Капітан карабля, рубінавая пячатка майго бацькі, агатавы браслет, які маці надзела мне на руку. Вось, глядзіце. І стары Педро, слуга, які выратаваўся разам са мною. Ах, тагды скажу і я. Усё гэта праўда. Вы мой брат. Гэта ясна цяпер. Я? Ваш брат? Так. Сэрца маё застукала пры першым тваім слове, а матуля, якая толькі цябе і чакае, часта расказвала мне аб нашых няшчасцях. Бог і нас не папусціў загінуць у часе аварыі карабля, але мы прамянялі смерць на няволю, нас выратавалі карсары. Праз 10 год, і то выпадкова, мы вырваліся на волю, прыехалі сюды і жывем тут, перабіваючыся з дню на дзень. Марыяна! Валер! Марыяна! О, Божа ўсемагутны, Ты адзін у сіле тварыць цуды. Абыміце мяне, дзеці мае, і ўзрадуйцеся разам з вашым бацькам. Татачка, дык гэта вы! А матуля вас аплаквала. Так, так, мае мілыя, так, мае дарагія, я дон Томас Дальбурчы, якога Бог выратаваў ад смерці і разарэння. Усе грошы былі пры мне. Звыш 16 год я лічыў вас усіх загінуўшымі і нарэшце, пасля доўгіх вандраванняў, надумаў шукаць шчасця у новым шлюбе, у новай сям'і. Пад іменем Ансельма я пасяліўся тут, каб ужо ніякіх слядоў не засталося, ніякай памяці ад мінулага існавання. Дзеці мае, дзеці мае. Дык гэта ваш сын? Так. Паклапаціцеся заплаціць мне 10 тысяч экю, які ён мяне ўкраў. Ён у вас украў? Ён самы. Хто гэта вам сказаў? Жак? Ты сказаў? Здаецца, я маўчу. Так, так, пан камісар прыняў ад яго адпаведныя паказанні. І вы думаеце, што я здольны на такую агідную справу? Здольны там ці не, а грошыкі мне падавай! Падавай грошыкі. У пакой імкліва ўбегае Клеант, трымаючы пад плашчом шкатулку. Супакойцеся, татачка, і нікога не абвінавачвайце. Я даведаўся аб вашай страце і прыйшоў вам сказаць, што калі вы мне дазволіце жаніцца з Марыяннаю, то грошы вам будуць звернуты. А дзе яны? Не клапаціцеся аб іх. Яны ў надзейным месцы. Я за іх адказваю. І наогул усё залежыць ад мяне. Я толькі чакаю вашага рашэння. Даю вам на выбар альбо аддаць мне Марыянну, альбо развітацца з шкатулкай. Нічога ў ёй не чапалі? Нічога. Маці Марыянны ўжо абвясціла, што ёй усё роўна. Вы альбо я. Справа за вамі. Вы яшчэ не ведаеце, што цяпер гэтага мала. Бог звярнуў мне не толькі брата, а бацьку таксама. А што яшчэ ён скажа? Няўжо я вярнуўся да вас, дзеці мае, для таго, каб пярэчыць вашым жаданням? Прызнайцеся, пан Гарпагон, што для маладой дзяўчыны сын заўсёды бліжэй да сэрца, чым бацька. Ну, не супярэчце, бярыце прыклад з мяне і згадзіцеся на адно і другое вяселле. Пакуль я не ўбачу маёй шкатулкі, я нічога не скажу. Вы ўбачыце яе цэлай і непарушанай. Вось яна. Гарпагон схапіў у рукі шкатулку. На пасаг грошай у мяне няма, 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 няма. У мяне знойдуцца, аб гэтым не клапаціцеся. Вы прымаеце на сябе усе выдаткі па абодвым вяселлям? Так, прымаю. Вы задаволены? Так, але з умоваю. Вы павінны да гэтых вяселляў зрабіць мне новую пару адзежы. А хай так. Чакайце, панове, чакайце, не спяшайцеся. Хто мне заплаціць за мой запіс? А навошта нам ваша пісаніна? Надзвычайна. Не задарма ж я працаваў, спадзяюся. А вось возьміце Жака замест платы. Можаце яго павесіць. Госпадзі, як пасля гэтага быць? Скажаш праўду, б'юць кіем, схлусіш, павесіць хочуць. Вы ўжо яму даруеце, пане Гарпагон. А заплаціце камісару? Заплачу, так і быць. Ну, дзеткі мае, перш за ўсё да вашай маці. А я перш за ўсё да маёй мілай шкатулачкі.